Прывітанне. Сёння мы знаходзімся вось на гэтым гістарычным месцы нашага горада. Гэта замкавая гара і стары каменны замак. Шмат падзей бачылі яго гэтыя каменныя сцены. Шмат што вядома, астатнія будуць адкрываць нашыя нашчадкі. Кожны жыхар нашага горада, які трошачкі сябруе з пяром, лічыць вялікім гонарам для сябе напісаць добрыя словы пра наш горад. Не выключэнне і я. Паслухайце, якія словы я прысвячаю нашаму гораду. Мой горад. Хапае цудоўных мясцінаў на свеце, ды ў многіх даўно ёсць адна на прыкмеце. У сэрцы пакінеш і воку прывабны. Прыгожы куточак, скажу вам дакладна. Загляньце вы ў Гродна з візітам турысты. Наш горад утульны, шыкоўны і чысты. Нідзе вы не знойдзеце лепшай мясціны. Візітная картка нашай краіны. Стаяць з даўніны маналітам касцёлы, на шпілях у срэбры крыжы і анёлы. Дамы ў нас прызначаны помнікам кожны. Скажыце, дзе ўбачыць такое яшчэ можна? Красуюцца ў цэнтры будынкі палацы, стараліся продкі, выдатная праца. Прыемна прайсціся дарогаю з бруку і так ацаніць будаўніцтва навокал. Ды і замак каменны даводзяць да ладу, дзе вораг рабіў і напад, і асаду. Не раз ён быў біты, знаходзілі выйсце. Тут Вітаўт, Баторый хадзілі калісьці. Далей паўздоўжнёмна старая каложа, царква шматвяковая, помнікам Божым. А чуеш для гэтага месца святого, часіны падзеяў, эпохі былой. Народ мой спрадвеку стараўся быць вольным, да працы, да ведаў, да творчасці здольным. Усім відавочна, што край наш заходні. Найлепшыя людзі жывуць у гародні. Будуйся, мой горад, стань горадам мары, растуць як грыбы тут, праспекты, бульвары. Хай сонейкай свеціць заўсёды ў акенцы. Добра вам жадаю, мае гарадзенцы. Усяго вам добрага. До сустрэчы.